Добрый вечер, шановное господарство. Зараз все інтэрнэты завалодала всімі інтэрнэтамі думка про тое, што Украіна такая карумпаваная краіна, што ніякая дапамога ёй не дапаможа. Атрымаўся падвойны каламбур. Не дапаможа, значит, перамагчы Расею, которая больш магутная у вайсковым і эканамічных вайсковых і эканамічных адносінах. А я вось прапаную вам і разам са мной правесці навуковы эксперымент і праверыць гэтае сцвярджэнне наконт карумпаванасці Украины фактами. Любая, так сказать, думка повинна подтверждаться фактами, подтверждаться. А калі яна не подтверждается фактами, то тады гэта просто такое ацэначнае меркаванне, і яно не можа лічыцца досыць навуковым і экспертным. Таму вось што, шановное господарство. Давайте разом паспрабуем вылучыць крытэрыі карумпаванасці для краінаў Еўропы, але не паводле колькасці бытавых там хабараў, там, што бяруць нейкія там афіцыянты, там, ці нейкія паліцыянты, ці нейкія яшчэ чыноўнікі, а паводле палітыкі, якую праводзяць кіруючыя органы гэтых дзяржаваў, то бок, значит, парламенты, урады гэтых краінаў, ну і асноўныя палітычныя партыі. Дык вось, якія крытэрыі, значит, я вырашыў пакласці у будучы аналіз карумпаванасці краінаў Еўропы. Першы крытэрый — адносіны да нелегальных мігрантаў-акупантаў, адносіны да вайны супраць Украіны, адносіны да ядзернай энергетыкі і рускага газа, рускай нафты, адносіны да наркатрафіка, стаўленне да сям'і і шлюба. Ну і сутнасць, якасць прапаганды выходзіць шостым крытэрыем. Можна было б яшчэ некалькі крытэрыяў дадаць. Вы, калі лічыце, што ёсць яшчэ існуюць важныя крытэрыі, то напішыце, калі ласка, ў каментарах. Вось. Але я лічу гэтыя пазіцыі, 6 гэтых пазіцый асноўнымі. Чаму? Бо ўсе яны не самі па сабе, значит, існуюць у тым ці іншым выглядзе у краінах Еўропы, а яны ўсе прасоўваюцца у тамтэйшае і ў нашае жыццё дзякуючы подкупу палітыкаў і чыноўнікаў. Не толькі подкупу грашоваму, але і подкупу тым, што прадстаўляюцца усялякія пасады службовым асобам, ільготныя, значит, плацяжы, ільготнае фінансаванне, ну і так далей. Такая замаскаваная карупцыя. Так што, калі я нешта прапусціў, вы дадайце ў каментах, якія крытэрыі таксама важныя. І вось што паводле гэтых крытэрыяў выходзіць, шановнае господарство. Выходзіць, што самая карумпаваная краіна ў Еўропе зусім не Украіна, а гэта Германія. Потым па карумпаванасці, паводле маіх крытэрыяў, ідуць Францыя, Італія, Іспанія, Швецыя. А найменей карумпаваныя краіны — гэта Польша, Літва, Латвія, Швайцарыя, Галандыя і Данія. На якім месцы знаходзіцца Беларусь, я пакуль што казаць не буду. Пачакаю больш спрыяльных умоваў. Ну, а вы напішыце, калі ласка, ці згодны вы з такой адзнакай карумпаванасці, ці маеце нейкае іншае паводле сваіх думак
меркавання і іншую градацыю. Да пабачэння.